Сапраўдным падарункам да міжнароднага дня тэатра стала перамога артыстаў раённага дома культуры ў абласным конкурсе аматарскіх тэатральных калектываў у далонях маёй Беларусі. Сваімі пачуццямі пасля атрымання высокай узнагароды артысты падзяліліся з намі, карэспандэнтамі тэлекампаніі «Шклоў». Народны тэатр эстрадных мініяцюр «Штрых» раённага дома культуры, пераможца ў намінацыі «Лепшая рэжысёрская пастаноўка» на абласным конкурсе аматарскіх тэатральных калектываў у далонях маёй Беларусі. Рэжысёр конкурснай работы і ўвогуле тэатра «Штрых» Інна Дзегцяронак. Для конкурсу быў абраны ўрывак з п'есы «Лялькі» беларускага драматурга Васіля Ткачова. Падзеі, апісаныя ў творы, адбываюцца ў перыяд Вялікай Айчыннай вайны. Я была мамой 17-летней с маленьким ребенком. Спектакль был очень сложный, и играть было в нем на самом деле очень тяжело, потому что надо знать все-таки, что такое было война, как было раньше это все происходило, надо было в это все вникнуть, на самом деле очень было тяжело. Рэжысёр пастаноўкі лічыць, што менавіта адлюстраванне такіх глыбока патрыятычных тэм, як лёс нашых суайчыннікаў у гады вайны, з'яўляецца неабходным у дзейнасці тэатральнага калектыву. Варта адзначыць, што ў абласным конкурсе прынялі ўдзел звыш 20 аматарскіх тэатральных калектываў Магілёўскай вобласці, і быць сярод лепшых ганарова. Это для меня первая моя победа именно в таком конкурсе за лучшую режиссерскую постановку. Я сидела в зале и видела, что награждают, и когда назвали нас, то, естественно, у меня переполняли эмоции, что первая моя победа какая-то маленькая. И было, конечно, приятно и волнительно, и играла большая гордость за своих участников. Фінал конкурсу адбыўся 19 сакавіка ў канцэртнай зале Магілёўскага абласнога метадычнага цэнтра народнай творчасці і культурна-асветнай работы. Агляд конкурс ужо стаў традыцыйным. Тэматыка конкурсных пастановак у гэтым годзе была досыць разнастайная. А галоўнай асаблівасцю конкурса з'яўляецца тое, што тэатральныя пастаноўкі, падрыхтаваныя аматарскімі тэатральнымі калектывамі на беларускай мове. Упэўнены, што перамога артыстаў народнага тэатра эстрадных мініяцюр «Штрых» несумненна не апошняя, і наперадзе нас, гледачоў, чакае шмат выдатных пастановак. Планов очень много. Я уже неоднократно говорила, что мы рады любым людям, которые придут и будут участвовать в наших постановках. Поэтому это только толчок вперед, и что мы будем продолжать дальше покорять вершины.